Добры дзень, паважаныя сябры і госці нашага канала. Сёння ў нас чарговая распакоўка пасылкі. Калі ласка, напішыце ў каментарах, як вы думаеце, што там знаходзіцца. Ну, вось і наш замовлены тавар. Хто ведае, што гэта такое? Так, гэта аўтамабільная рысора. Дзе мы яе будзем выкарыстоўваць, вы даведаецеся з цягам часу. Але каб гэты момант не прапусціць, паставце, калі ласка, падабайку і падпішыцеся на наш канал. Вось тут яшчэ адна пасылачка наша. Як вы ўжо здагадаліся, тут яшчэ адна рысора, а ў гэтым жоўтым пакеціку там знаходзіцца крапленне для двух рысор. І вось яно як выглядае. Дзякуем за ўвагу і да наступных новых сустрэч у нашых фільміках.